І калі вы пачынаеце пераходзіць на беларускую мову, вы хутка зразумееце, што кантэнт на беларускай мове знайсці вельмі цяжка. Ён ёсць пра гісторыю, пра палітыку, пра вельмі сур'ёзныя, трагічныя рэчы, пра навіны, пра Лукашэнка, пра вайну і так далей. Але штодзённага кантэнту, такога як ва украінамоўным Ютубе, тиктоку, цяжка знайсці. Ну і многія людзі зноў-такі пераходзяць на старую мову і спыняюцца на гэтым этапе. Яны глядзяць у пустату, няма чаго глядзець, няма чаго слухаць і кажуць: вось гэта перашкода, а мозг яе шукае перашкоду. Я гэту перашкоду не магу пераскокнуць, і таму я заканчваю гэты эксперымент проста. Але зараз такі час, на жаль ці на шчасце, што звычайнымі людзьмі у нас няма быць магчымасці. У нас няма магчымасці быць пасіўнымі назіральнікамі гісторыі. Нам трэба быць рашучымі і глядзець на пустату беларускамоўную і бачыць магчымасці для розвітку, для поспеху. Так, нам трэба сістэма, дзе кожны якасны беларускі падкаст будзе маць значэнне, будзе маць аўдыторыю. Нам трэба, каб стваральнікі выпускалі свежы беларускі рэп, беларускі поп, беларускі панк, беларускі рок. Нам трэба, каб было шмат музыкі, каб мы спрачаліся, што тут лайно, а вось гэта спявачка цудоўная, каб у нас былі абсалютна арганічна поўныя плейлісты беларускай музыкі. Нам трэба беларускамоўныя аўдыякнігі, сучасныя, цікавыя, трэндавыя, новых кніг, якія выходзяць. І, канешне, трэба падтрымліваць новых аўтараў, якія жывуць зараз, якія пішуць нашу гісторыю зараз, нашу культуру. І каб беларуская літаратура была ў трендах, каб гэта было абсалютна нармальна. Так вось як зрабілі ўкраінцы, яны з нічога зрабілі проста, яны запаланілі сваю прастору украінамоўным кантэнтам. Зараз нельга здацца і сказаць: усё, гэта канец, імперыя знішчыла нашу культуру. Каланізацыя — гэта шмат маленькіх спраў кожны дзень. І гэта вельмі цяжка, таму што калі мы жывем, мы забываем, чаму мы вырашылі калісьці быць беларусамі, быць украінцамі. І каб падтрымліваць гэту рашучасць кожны дзень, трэба бачыць значна большую мэту, якая значна больш за вас, за ваше асабістае маленькае жыццё. Вам патрэба глыбокае фундаментальнае разуменне таго, што стаіць за паняццем Масква і што стаіць за паняццем Украіна, Беларусь. Зараз што адбываецца? Гэта сутыкненне двух цывілізацый, якія, увага, не могуць існаваць разам. Вось зараз крытычны момант, калі вырашаецца, цывілізацыя маскоўская будзе панаваць альбо цывілізацыя вельмі старажытная, стараславянская, з якой пайшлі две культуры, украінская і беларуская. Давайце паглядзім, што зараз будуе Масква. Яны ствараюць свет. Напрыклад, адзін аспект возьмем, дзе жанчыны і дзеці разглядаюцца як суб'екты, як уласнасць, дзе зараз дэкрыміналізаваны хатні гвалт, дзе можна літаральна біць сваю жонку, і нічога табе не будзе, там адмінка нейкая, штраф. Такім чынам Масква прасоўвае абсалютны рэгрэс у сярэднявечча, дзе чалавечная годнасць нічога не значыць. Украіна стаіць за свет, дзе жанчын і дзяцей паважаюць, цэняць і абараняюць. І наогул, я не знаю, як так атрымалася, але Украіна больш матрыархальнае грамадства наогул. І шмат украінцаў, яны прызнаюць гэта, і мужчын, і кажуць, што у мяне няма ніякіх праблем, што мая жанчына — гэта цэнтр сям'і. Гэта сонечка, вакол якой усё круціцца ў сям'і. І ў апошнія гады, нягледзячы на вайну, на гэты стан, Украіна ўсё роўна рухаецца да лепшай будучыні, арыентуючыся на найлепшыя еўрапейскія прыклады правоў чалавека, таму што гэта дзяржава, на аснове якой сфарміравалася сучасная Украіна, яна еўрапейская дзяржава, а Масква — гэта не еўрапейская дзяржава. Калі вы бачыце гэты кантраст, абарона дзяцей і знявага да дзяцей, абарона жанчын і знявага да жанчын, вы разумееце розніцу глыбінную. І вось гэта дае вам глыбокую ўнутраную матывацыю, каб рабіць невялічкія рэчы кожны дзень, якія нязручныя, які ваш мозг не хоча рабіць. Такім чынам, гэты працэс з тысячы дробных складаных крокаў становіцца для вас арганічным, таму што вы бачыце мэту. Вы разумееце, што будзе, калі перамога будзе за ворагам. І вам тады не настолькі будзе непрыемна губляць сяброў, якія не хочуць з вамі здароўкацца больш, таму што вы перайшлі на беларускую мову. Вам уже ўсё роўна, калі вы белая варона, таму што вы бачыце, за што вы змагаецесь. Што будзе, калі перамога будзе за ворагам. Вам тады не настолькі будзе непрыемна
губляць сяброў, якія не хочуць з вамі здароўкацца больш, таму што вы перайшлі на беларускую мову. Вам уже ўсё роўна, калі вы белая варона. І апошняе, пра што я хачу пагаварыць у гэтым працэсе, гэта пра людзь, пра злосць. У ветлівым грамадстве, асабліва ружовыя поні, яны асуджаюць такія эмоцыі, як злосць і людзь. Нам кажуць, што гэта таксічна, разбуральна і шкодна. Але у нас зараз ідзе вайна, і злосць і людзь вы па-любому будзеце адчуваць. Ну, калі не кожны дзень, то праз дзень. І гэты гнеў гэта натуральная чалавечая рэакцыя на несправядлівасць. Найгоршае, што можна зрабіць, гэта задушыць гэтая эмоцыя. Людзь, якую вы не адчулі, не прызналі і не ператварылі ў дзеянне, накіроўваецца ўнутр і становіцца таксічнай, праўда, і перарастае ў дэпрэсію. А дэпрэсія гэта ўжо параліч, гэта пасіўнасць, а нам пасіўнымі быць нельга зараз. Пасіўнасць гэта то, што хоча ад нас вораг. Яны хочуць, каб мы былі стомленыя, каб мы былі безнадзейныя і маўклівыя і нічога не рабілі. Таму, калі адчуваеце гэту людзь, зразумейце, што гэта энергія, гэта чыстая энергія, і дазвольце ёй бегчы па вашых венах. Не уцікайце ад гэтага. Няхай гэта заражае вас на дзеянне і штурхае вас гаварыць, ствараць, змяняць штосьці. Зараз у нас не час хавацца ад эмоцый, а якраз момант усведаміць, што мы жывём у экзістэнцыяльны час, і так, мы гэта не выбіралі, гэта не наш выбар. Мы хацім, можа, там проста жыць, smell the roses, а нам трэба быць замагарамі. Ну, вось так, нарадзіліся. Нічога не зробіш, калі мы сядзем і будзем проста так дэпрэсаваць, наша ідэнтычнасць будзе сцёрта з карты свету, і свет будзе рухацца далей. Прыняцце гэтай рэальнасці гэта менавіта тое, што дае нам сілу. Не забудзьце пакінуць каментарый ніжэй, што вы любіце рабіць, калі вы чытаеце навіны. Я, напрыклад, уключаю вельмі гучны рэп і проста скачу па сваёй кватэры. Таму што калі я гэтага рабіць не буду, у мяне паедзе дах. Бачымся ў наступным відэа, паставце падабайку і падпішыцеся на канал «Хай жыве беларускамоўны YouTube». У наступны раз мы пагаварым, чаму трэба цалкам выкінуць словы «Расія» і «рускі» з нашага лексікону. Жыве Беларусь і слава Украіне!